Забруджванне атмасфернага паветра выкідамі магутных прамысловых прадпрыемстваў застаецца адной з важнейшых экалагічных праблем сучаснасці. Для яе вырашэння праводзяцца шматлікія ахоўныя мерапрыемствы, аднак іх станоўчыя вынікі не паспяваюць за ростам аб'ёмаў вытворчасці. Пры будаўніцтве новых прамысловых адзінак на тэрыторыі Гомельскай вобласці у першую чаргу пільную ўвагу надаюць экалагічнай складаючай вытворчасці, у тым ліку і магчымасці пераапрацоўваць адходы. Предполагаемая в Лельчинском районе ТЭЦ с использованием месторождения бура-угля тоже даст толчок к экономическому развитию, но будет определенная нагрузка, естественно, и на окружающую среду. Но предполагается, что отходы от сжигания этих углей будут использованы для производства цемента. На прэс-канферэнцыі было абмеркавана і пытанне забруджвання паветра выкідамі ад аўтатранспарту. Цікавай для гамяльчан застаецца тэма прыдарожных насаджэнняў у горадзе. Старыя хворыя дрэвы год таму былі высечаны, на іх месца высаджаны маладыя. Вось гэтыя невялічкія прыдарожныя насаджэнні сёння выконваюць толькі адну функцыю – упрыгожванне вуліц. Яны не могуць стварыць сапраўдную мікраэкасістэму, якая б служыла зялёным бар'ерам ад шуму, забруджанага паветра і гэтак далей. Мабыць, гэтая праблема вырашыцца з часам, калі дрэвы крыху падрастуць. Аднак чакаць прыйдзецца доўга. Для паўнацэннага функцыянавання прыдарожнай зялёнай паласы патрабуецца насаджэнні, плошча кроны якіх будзе складаць 400 квадратных метров. Городское дерево должно нести свою самую главную функцию – поглощать пыль, газы, снижать уровень шума, понижать температуру в жаркое время года, повышать влажность воздуха, снижать скорость ветра и защищать нас от всего того, что происходит в городе. Са станоўчымі вынікамі завяршаецца абласная праграма 2008-2012 гадоў па другаснай пераапрацоўцы бытавых адходаў. Прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь пастаўлена планка да 2015 года 80% адходных рэсурсаў уключаць у абарот для другаснага выкарыстання. Гэта магчыма, вось толькі кожны чалавек павінен быць у адказнасці за падтрыманне чысціні ў сваім доме, у сваім двары і ў сваім горадзе. Евгения Кемцова, Игорь Марышченко, телерадиокомпания «Гомель».